Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Пытанне да кожнага». Мір вам, паважаныя слухачы! У эфіры Сергей Брышцель. Наша святочная перадача сёння закранае пытанне «Хто для цябе Христос?». Нараджэнне збаўцы – гэта падзея, якая закранае дзве рэальнасці – гістарычную і сучасную. Тады нараджэнне Месіі здарылася аднойчы ў вызначаны час у вызначанай мясцовасці, сёння паўтараецца. Так, Ісус нарадзіўся ў Рымскай імперыі, але таксама і ў маім сэрцы. Святло прыйшло ў цемру першага стагоддзя, але таксама і ў цемру майго грахоўнага сэрца. Пастухі пачулі пра выратавальніка, я спазнаў, што такое выратаванне. Дарункі Божай літасці, свет і радасць, скарбы, даступныя кожнаму. Ісус – сапраўдны падарунак нябёсаў. Бог прыйшоў да людзей, і мы можам усклікаць: «Нарадзіўся Эмануіл, Бог з намі». Згадзіцеся, што ў гэтай гісторыі павінен быць працяг. Што яна значыць для нас у шырокім сэнсе гэтага слова? Жадаю нагадаць сабе і вам, сябры, адзін біблейскі тэкст. Ён запісаны ў першым пасланні Яна, у 5 раздзеле, 20 верш. «Ведаем таксама, што Сын Божы прыйшоў і даў нам святло і розум, каб спазналі Бога, сапраўднага, і каб былі мы ў сапраўдным Сыне Ягоным і Ісусе Хрысце. Ён ёсць сапраўдны Бог і жыццё вечнае». Апостал Ян пакідае, на мой погляд, дзіўныя словы пры канцы свайго паслання. Чым больш я перачытваю іх, тым больш захапляюся справамі Бога ў гісторыі чалавецтва. Апостал – сведка. Ён кажа тое, у чым перакананы, тое, што яму добра вядома. «Мы ведаем», піша ён. І перш чым перайсці да галоўнага, нам варта звярнуць увагу на гэта слова. Яно мае некалькі адценняў: бачыць, спазнаваць, прымаць да ўвагі. Першае. Вучні былі жывымі сведкамі адліку літасці для Ізраіля і ўсяго чалавецтва. Месія прыйшоў на зямлю. І Ян быў з ім на гары ператварэння, у пакоі памерлай дачкі Яіра, ля грабніцы Лазара, ляжаў на грудзях Господа, стаў сведкай малітвы ў Гефсіманскім садзе, стаяў перад раскрыжаваным Ісусам. Ён бачыў яго смерць, уваскрэсенне і ўшэсце. Для яго Ісус быў больш, чым рэальнасць. Другое, на працягу 3,5 гадоў ён спрабаваў разумець свайго настаўніка і да канца свайго жыцця працягваў гэта рабіць. Апостал любові адкрываў для сябе і іншых дзіўныя якасці Бога, як у Евангелі, пасланнях, так і кнізе «Адкрыццё». Трэцяе, мы нясем адказнасць за тое, што ведаем. Усё, што злучана з Богам, нельга прапускаць міма вушэй, а тым больш забыць. Нам неабходна прыняць да ўвагі гісторыю адносін Божага Сына і кожнага чалавека. Што больш важна, так гэта стаць яе часткай. Таму, што мы атрывалі веды. У прачытаным вершы мы знаходзім спавяданне веры апостала Яна. Ён ставіць важную кропку ў сваім пасланні. Вынік, які аб'ядноўвае ўсе словы раней напісаны. Паслухайце, як ён апісвае Господа. Сын Божы, Ісус Христос, сапраўдны Бог. Ён той, хто з'яўляецца жыццём і нясе жыццё. Жыццё прыйшло на зямлю. Яно пакінула след у гісторыі. Яно кранула і нашы з вамі сэрцы. Яно кліча да сябе тых, хто яшчэ стаіць на адлегласці, ці пераступае ў нерашучасці з нагі на ногу, ці пярэчыць голасу Божаму. Нараджэнне Ісуса Хрыста – гэта нагода сказаць
пра галоўныя словы вучняў: «Мы знайшлі Месію», а ён, як сведчыў Ян, шлях, ісціна, жыццё. Што ж зрабіў Бог для ўсіх нас? Давайте звернем увагу на 3 дзеяслова з 20 верша. Прыйшоў, даў, ёсць. Сын Божы прыйшоў. Гэта факт. Матвей, калі прыгадвае абяцанне, дадзенае праз прарока Ісаю, кажа пра нараджэнне Хрыста так: «А ўсё гэта адбылося, з намі Бог». Бліжэй да чалавека быць ужо немагчыма. Бог не на гары, якая палае агнём. Прыгадайце гісторыю ізраільскага народа. Калі падыдзеш, памрэш. Господ сёння апусціўся ў нашу штодзённую рэальнасць. Святло асвяціла цемру. Літасць сустрэлася з грахом. Дабро са злом. Вера з нявер'ем. Жыццё са смерцю. Бог прыйшоў, каб перамагчы ў вайне супраць д'ябла. Але самая галоўная мэта яго прыходу – мы. Ён тут дзеля нас. Гэта словы самога Хрыста. Бо Сын чалавечы прыйшоў вышукаць і выратаваць пагіблае. Аднак Господ не прыйшоў з пустымі рукамі. Мы чытаем у нашым тэксце: «Сын Божы даў нам святло і розум, каб спазналі Бога сапраўднага і каб былі мы ў сапраўдным Сыне Ягоным Ісусе Хрысце». Мы эгоісты. Думаем пра сябе, шукаем свайго. Павел так і пісаў: «Усе шукаюць свайго». Гэта значыць, што мы, як правіла, выкарыстоўваем людзей і жадаем выкарыстоўваць Бога. Але Бог добры. Гэтая якасць паказвае яго сутнасць – аддаваць без усялякай узнагароды. Ён прыйшоў, каб паклапоціцца першым чынам пра нашу душу. Яго цікавіць наша сэрца. Ён прынёс святло ў нашу цемру і розум у наша грахоўнае вар'яцтва. Ён даў нам здольнасць бачыць, каб спазнаць Бога і быць у блізкіх адносінах з ім. У яго ёсць ясная мэта – злучыць з нас з Богам аднойчы і назаўжды. Чытаем далей. Ён ёсць сапраўдны Бог і жыццё вечнае. Ян кажа, што Ісус Хрыстос не проста цясляр з Назарэта. За нізкім сацыяльным становішчам да часу хаваліся цудоўная мудрасць цара і ахвярнае сэрца ягня. Хрыстос – Бог, Ён жыццё вечнае. Зноў словы Яна: «Бо жыццё з'явілася, і мы бачылі і сведчым і абвяшчаем вам гэтае вечнае жыццё, якое было ў Айца і з'явілася нам». Кажучы пра Ісуса Хрыста, нам трэба разумець, з кім мы маем справу. Каго не пускаем на парог, каго штодня адпрэчваем. Нараджэнне Хрыста – гэта чарговы крок, які зрабіў Бог у бок чалавека. Ён не быў першым, не стаў апошнім. Бог глядзіць у наш бок і шукае шляхі да нашага сэрца. Ён любіць, захоўвае, клапоціцца. Нам здаецца, што мы прычына дабрабыту. Біблія кажа, што Ён. Ён недалёка ад кожнага з нас, бо мы ім жывем і рухаемся і існуем. Але як тварэнне ставіцца да Творца? Чалавек да Бога, грэшнік да выратавальніка. Па-рознаму. Сёння мы з вамі стаім перад Евангелем, а пытанне да нашага сэрца у светлае і радаснае свята гучыць так: «Хто для мяне Ісус Хрыстос?» Біблейскі адказ мы знайшлі. Сын Божы – сапраўдны Бог. Засталося, каб Ён супаў з адказам і нашага сэрца. К Тебе, Иисус, всем сердцем, всей душой, к Тебе, Иисус, желанием одним, к Тебе иду, и счастлив я Тобой, и я спасен спасением Твоим. Ты был со мной и в пропасти глубокой глаза открыл, омыв слезой своей.
И там в пустыне дух мой одинокий ты нес к Отцу молитвою своей. Любовь твоя покрыла мои раны незримой тихой нежностью своей, и были сняты всех сетей обманы рукой любви и милости твоей. Иисус, Иисус, как капелька живая, к земле иссохшей пала на уста. И лишь с тобой, любовь святая, хочу я слиться ранами Христа. Уроки чудные и трудные ступени, и тьма уныния в отчаянной борьбе. Все позади, упав к твоим коленям, мольбу хвалы я приношу к тебе. Прими ее, Спаситель, легко и сладко мне и страшно угасить живую нить, мой дивный утешитель, не отпустить, тебя не отпустить. Любовь твоя покрыла мои раны незримой тихой нежностью своей, и были сняты всех сетей обманы рукой любви и милости твоей. Иисус, Иисус, как капелька живая, к земле иссохшей пала на уста. И лишь с тобой, любовь святая, хочу я слиться ранами Христа. Любовь твоя покрыла мои раны незримой тихой нежностью своей, и были сняты всех сетей обманы рукой любви и милости твоей. Иисус, Иисус, как капелька живая, к земле иссохшей пала на уста. И лишь с тобой, любовь святая, хочу я слиться ранами Христа. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сяргей Брышцель. Як і заўсёды, чакаем вашых пісем і водгукаў аб нашых перадачах. Пішыце, калі ласка, на адрас: праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 224020, горад Брэст 20, Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях Трансусветнага радыё. Усяго добрага, беражы вас Бог. Thank you.